Контрабанда цягніком, партыю тавару, схаваны ў шахце халадзільніка лакаматыва, выкрылі супрацоўнікі Гродзенскай рэгіянальнай мытні. Такі факт устаноўлены падчас агляду грузавога саставу, які прыбыў з Польшчы ў чыгуначны пункт пропуску Брузгі. Один из сотрудников поездной бригады, следуя на порожнем локомотиве, спрятал от таможенного контроля в шахте холодильника около 170 упаковок с бритвенными аксессуарами, пару шин для грузового автомобиля, коннектор, фитинг и другое. Установили находку гродненские таможенники при осмотре грузового состава, прибывшего из Польши в железнодорожный пункт пропуска Брузги. Общая оценочная стоимость партии составила более 17 тысяч белорусских рублей. За утойванне тавару, які падлягае дэклараванню ў адносінах да грамадзяніна, Гродзенскай рэгіянальнай мытні складзены пратакол. Матэрыялы справы перададзены ў суд. Парушальніку пагражае штраф да 30 базавых велічынь з абавязковай канфіскацыі схаванага.